Біблія для маленькіх. Стары запавет. Лепшыя сябры. Валадар Саул бываў часам злы і раздражнёны. Ягоныя слугі прасілі Давіда іграць на гуслях і супакойваць валадара. Музыка суцішала Саула, і ён запрасіў Давіда застацца жыць у палацы. Давід пасябраваў з Йонатанам, сынам валадара Саула. Давід выйграў шмат бітваў. Людзі пачалі казаць, што ён лепшы ваяр за Саула. Гэта моцна злавала валадара. Ён зайздросціў Давіду і думаў: гэтыя людзі любяць Давіда больш, чым мяне. Аднойчы валадар быў так раззлаваны на Давіда, што кінуў у яго дзіду. На шчасце, хлопец здолеў уцячы. Пазней Йонатан папярэдзіў Давіда: «Бяжы адсюль, таму што валадар хоча цябе забіць». Хлопцы паабяцалі адзін аднаму, што назаўсёды застануцца лепшымі сябрамі.